стагоддзе саламярэцкі закладаюць у Баркалабіне манастыр. Галоўнай святыняй якога становіцца баркалабаўская ікона Божай Маці. На працягу стагоддзяў ён узрастае як духоўны асветніцкі асяродак. Нават калі здарылася бяда і дняпроўскія воды сталі падмываць высокі бераг, у якім трэх, людзі памянялі рэчышча ракі. Як успамін аб тым ратаванні засталося возера Старык, у які глядзіліся манастырскія муры. Цяперашні Баркалабаўскі манастыр сустрэў нас прывітальным звонам. Яшчэ недаўна на яго месцы была вялікая паляна. Калі манастыр закрылі, людзі час зруйнавалі яго. Знаеце, што кажа наша мара? Пошкалове, вот это на хлеклом, промеленица, рядом идет стройка. Красиво звонят колоколы, у меня там удивительный голос. Ну, здесь тебе глаза, здесь только что у нас. Это было только чувство, только с чем у меня. Как это можно